Лукашенко працуе па старых лекалах. Прызначаючы на пасаду кіраўніка адміністрацыі Дмітрия Крутога, Лукашенко дае моцны месседж Маскве, Крамлю аб тым, што ён прызначае фактычна на другую пасаду ў дзяржаве абсалютна прарускага чалавека, які забяспечваў інтарэсы, у тым ліку Расійскай Федэрацыі, калі працаваў паслом Беларусі ў Маскве, які адказваў за падпісання 28 праграм саюзнага будаўніцтва ў рамках так званай саюзнай дзяржавы, якія маюць на мэце інкарпараваць больш глыбока Рэспубліку Беларусь у Расійскую Федэрацыю. Это той чалавек, які забяспечыў фактычную інкарпарацыю вайскова-прамысловага комплекса Беларусі ў вайсковы прамысловы комплекс Расійскай Федэрацыі, дзеля таго, каб забяспечваць ваенныя інтарэсы Расіі ў розных відах таварах для працягвання і забеспячэння агрэсіі Расіі супраць Украіны. Дмітрия Крутога, які таксама падтрымліваў саму агрэсію Расіі, той чалавек, які падпісваў пагадненні з рэгіёнамі, якія акупаваны Расійскай Федэрацыяй, з'яўляюцца інтэгральнай часткаю адпаведнасці з міжнародным правам Украіны, які ініцыяваў, напрыклад, адкрыццё генеральнага консульства Беларусі ў Ростовым-на-Доне з дзейнасцю консульскай акругі, якая распаўсюджваецца на тэрыторыі акупаванай Украіны, то есть чалавека, якога ведаюць у Крамле, якой мае вельмі шырокія сувязі на самым вышэйшым узроўні. Ён дае месседж аб тым, што ён працягвае гэтую палітыку. Прызначаючы Максіма Рыжанкова міністрам замежных спраў Беларусі, ён адначасова дае слабы, але ўсё ж такі месседж захаду, што ён хацеў бы навязаць нейкую камунікацыю. Дарэчы, важна падкрэсліць, што некалькі месяцаў таму назад да нас трапіла інфармацыя аб тым, што эмісар Елісейскага палацу, прадстаўнік прэзідэнта Макрона, наведаваў Мінск з сакрэтным візітам, падчас якога адбылася яго сустрэча як з самім Лукашэнкам, так і з Максімам Рыжанковым на пасадзе першага намесніка кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. Апошні тыдзень мы атрымалі пацверджанне, што адбываюцца рэгулярныя тэлефонныя размовы паміж Елісейскім палацам і Рыжанковым. Рыжанкоў будзе спрабаваць зрабіць гэтыя месседжы. Дарэчы, ён заўсёды марыў быць міністрам замежных спраў. Гэта чалавек, сын вельмі вялікага сябры Лукашэнкі, Рыжанкова, які быў міністрам спорту і памёр пры трагічных абставінах у першыя гады працы Лукашэнкі на пасадзе кіраўніка Беларусі ў той час. Ён, Лукашенко, нібы абавязаны яго сыну, і таму ён прасоўвае яго па пасадзе. Лабуе таксама Рыжанкова і Уладзімір Канаплёў, былы кіраўнік парламента і таксама па сумяшчальніцтву сябр Лукашэнкі. Максім Рыжанкоў нават пры ўсіх яго жаданні і актыўнасці наладзіць адносіны з Захадам не зможа рэалізаваць гэтую задачу. Нават калі бы прызначылі Уінстона Чэрчыля міністрам замежных спраў Лукашэнкі, то ён не вырашыў бы гэтую праблему, бо спачатку трэба вызваліць усіх палітзняволеных, спыніць гвалт у турмах, спыніць дэпартацыю беларусаў, спыніць падтрымку агрэсіі Расіі супраць Украіны, неаб'яўленую вайну супраць суседніх краінаў, членаў Еўрапейскага Саюза. Але гэта таксама прызначэнне з'яўляецца месседжам для Крымля. Калі што, я зноў буду спрабаваць наладзіць адносіны з Захадам. Чаму гэта робіць Лукашенко? Таму што яму патрэбны грошы. Зараз ёсць даволі значныя праблемы ў эканоміцы, яны будуць толькі павялічвацца, і Лукашенко шукае дадатковых магчымасцяў атрымаць сродкі з Расіі. І Рыжанкоў будзе выконваць гэтую штучную ролю, паказваючы, дэманструючы штосьці, але гэта будзе абсалютна фальшывая знешняя палітыка. Наталя Петкевіч вяртаецца да кола блізкіх людзей да Лукашэнкі. Яна прызначана толькі з адной мэтаю. Яна, як былая першая намесніца кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, памочнік Лукашэнкі асабісты, забяспечвала без праблем
праблемнае перапрызначэнне Лукашэнкі ў папярэднія электаральныя цыклы на пасаду, якую ён узурпаваў у 2020 годзе. Таму у яе будзе толькі адна мэта — забяспечыць яго перапрызначэнне без вялікіх праблем. Гэта антыбеларуская па свайму характару чыноўніца, якая выступае супраць шырокага выкарыстання беларускай мовы, меў з гэтым неаднойчы персанальнае дачыненне, крытыку і агрэсію за гэта супраць развіцця беларускай культуры. Але у яе будзе задача ўсё трымаць пад кантролем, усіх пастроіць у лінейку і каб перапрызначэнне Лукашэнкі адбылося без праблем. Заслугоўвае таксама каментару і адстаўка Сергея Алейніка. Яго можна акрэсліць як міністр фіаска, які знаходзіўся на пасадзе міністра замежных спраў самы кароткі тэрмін у сучаснай беларускай дыпламатыі, толькі 1,5 гады. Ён зышоў з пасады таму, што ён не змог рэалізаваць нічога уцямлівага ў знешняй палітыкі Беларусі. У яго былі не вельмі добрыя адносіны з Лаўровым персанальнага характара, бо ім не ўдалося атрымаць добрую асабістую камунікацыю. Такая інфармацыя да нас трапляла, што менавіта Крэмль незадаволены Алейнікам. Другая прычына — гэта хвароба сэрца, і гэта не дзіўна, бо апошнім часам шмат хто з дыпламатаў Лукашэнкі хварэе на сэрца. Першага прарыву Рыжынкову трэба будзе зрабіць на асабістым фронце, таму што ён знаходзіцца пад персанальнымі санкцыямі Еўрапейскага Саюза, тымі, хто падтрымлівае еўрапейскія санкцыі, у тым ліку Великабрытаніі, Канады і Швайцарыі. Такая сітуацыя ўжо была, калі Макей знаходзіўся пад санкцыямі і з пасады кіраўніка адміністрацыі быў прызначаны міністрам. З яго былі сняты санкцыі, але для гэтага былі адпаведныя перадумовы. Ці ў стане Рыжынкоў стварыць такія перадумовы? Прабачце, хутчэй не сам Рыжынкоў, а яго гаспадар Лукашенка. Гэта будзе выклік для, перадусім, самого Лукашэнкі.